Беларуская літаратура, 5 клас, раздзел «За смугою стагоддзяў». Ад прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі сны, вясеннія праталіны, і лесу шелест верасны, і ў поле дуб апалены. Янка Купала. Вусная народная творчасць. За шматлікія стагоддзі сваёй гераічнай гісторыі наш таленавіты народ стварыў найбагацейшую духоўную спадчыну. Безліч цудоўных міфаў, легенд, казак, песень, загадак, прыказак, прыкмет і павер'яў. Гэтыя творы вусна, паколькі яшчэ не было пісьмовай літаратуры, перадаваліся з пакалення ў пакаленне. Кожны, хто расказваў легенду, казку ці спяваў песню, звычайна нешта забываў у змесце, або свядома замяняў, дадаваў сваё, фантазіраваў, прыдумляў. З цягам часу імя першага аўтара забывалася, і вусныя творы станавіліся калектыўнымі. Таму мы зараз гаворым, што аўтар нашага духоўнага нацыянальнага багацця – народ. Вусную народную творчасць яшчэ называюць фальклорам, што ў перакладзе з англійскай мовы азначае народная мудрасць. Фальклорныя творы былі цесна звязаны са штодзённым жыццём чалавека. Яны ўвабралі ў сябе веды, вопыт многіх пакаленняў беларусаў, іх назіранне за навакольным светам, роздум пра месца ў ім чалавека. У фальклоры увасоблены духоўныя памкненні і спадзяванні нашых продкаў. Таму вусную народную творчасць лічаць паэтычнай гісторыяй народа. У старажытнасці вусная народная творчасць была непарыўна звязана з іншымі відамі мастацтва – песнямі, танцамі, народнымі гульнямі, святамі і відовішчамі. Нацыянальны фальклор і сёння жывіць творчасць беларускіх пісьменнікаў сваімі сюжэтамі і вобразамі.